Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Хоць нядзельныя маршы і сталі менш масавымі, затое актыўнасць грамадзян перамясцілася ў так званыя спальныя раёны. Яны наноў там актывізаваліся. Тым не менш, следам за імі перамясціліся ў гэтыя спальныя раёны і сілавікі. Яны не даюць магчымасці ладзіць дваровыя сустрэчы, заводзяць адміністрацыйныя справы за бел-чырвона-белы сцяг у вакне, кантралююць якога колеру ялінка альбо на дваравой тэрыторыі, альбо каляровая гама упрыгожванняў у пад'ездзе. Ну і гэтак далей, гэтак далей. Але кульмінацыяй стала завядзенне дзвюх новых крымінальных справаў у дачыненні да сябраў каардынацыйнай рады. Ці змогуць беларусы і надалей супрацьстаяць рэпрэсіям, чаго ўлады дамагаюцца крымінальным пераследам каардынацыйнай рады, і ці спраўляецца Святлана Ціхановская са сваёй роллю лідара. Усё гэта і шмат што іншага мы сёння і абмяркуем. Са мной на сувязі філосаф Уладзімір Мацкевіч. Добрый дзень, спадар Уладзімір. Прывітанне. Спадар Уладзімір, як вы думаеце, вот все ж таки я пачаў з іншага, але вот самая такая актуальная новая падзея — гэта дзве крымінальныя справы ў дачыненні да сябраў каардынацыйнай рады. Вот калі пачытаць, так не ўнікаючы ва ўсе падрабязнасці, адразу такая асацыяцыя, што каардынацыйная рада ў Беларусі — гэта штосьці кшталту там Аль-Каіды альбо там Аль-Джазіры, там ці яшчэ там чаго-небудзь такого вот страшнага, чым палохаюць увесь свет. Параўноўваць можна? Ну не, конечно. Я якраз сёння узгадаў менавіта вось 22 снежня мінулага году я якраз напісаў пра тое, што вось заклікі да змены канстытуцыйнага ладу ў краіне падпадаюць пад гэтую артыкул крымінальнага кодексу, і не варта яго баяцца, бо на той момант я казаў, што не варта баяцца, зараз тым менш, бо нелегітымны самазванец, які сёння ўзначальвае рэжым, аддаў загад сваім там сатрапам узбудзіць гэтую крымінальную справу. Нам не варта надаваць гэтаму, ну, скажем так, легітымнага афіцыйнага сэнсу. Ўсё, што робіць сёння ўлада, гэта нелегітымна і гэта часова. Усё гэта прыйдзецца адмяняць. Таму я б не палохаўся, а наадварот проста здзекваўся над гэтым захадам. Больш таго, я думаю, што гэта павінна падштурхнуць нас да больш рашучых дзеянняў, звязаных з вяртаннем Святланы Ціхановскай ў краіну і перамовамі па выйсцю з канстытуцыйнага палітычнага крызісу. Давайте вот эту тему вяртання Святланы Ціхановскай мы крыху пазней абмяркуем, а тут шмат, конечно, ёсць што сказаць, але тым не менш вот вашыя словы пра тое, што не варта звяртаць увагі на тое, што зараз прымае рашэнне. Не варта надаваць гэтаму вось нейкага афіцыйнага, легітымнага сэнсу. Ну, можна так, конечно, сэнс легітымны і не надаваць, але неяк вось гэта, скажем, для таго ж Максіма Знака, які сядзіць менавіта з-за гэтых артыкулаў у амерыканцы, как-то вот легітымна-нелегітымна ад гэтага менш зарашочаныя вокны не становяцца. Ну, конечно. І тым людзям, якія зараз выклікаюць на допыты, якія з канстытуцыйнай рады, якія не ведаюць, ці выйдуць яны з гэтага допыта ў следчым камітэце. Вот выклікалі, напрыклад, Андрэя Бастунца днямі, і невядома было, выйдзе ён адтуль ці не выйдзе. Вось вам і легітымнасць. Ну так, і мы гэта ведаем, дакладна ведаем, проста як да гэтага ставіцца. Да? Мы жывем у краіне татальнага гвалту.
законы, там нормы ніякія прававыя не выконваюцца. Таму мы ўсе, так бы мовіць, ходзім пад Богом. І калі пачынаем палохаць адзін аднаго, вось я кажу пра вяртанне Ціханаўскай, мне кажуць, так адразу за краты. Ну, пачакайце, а ўжо 30 тысячаў людзей за кратамі пабывала, хоць там на суткі, але ж тым не менш, да? А некаторыя там 150, здаецца, чалавек амаль па палітычныя вязні, супраць якіх там узбуджаныя справы па доўгім тэрміну там за кратамі. І гэта ўсё адбываецца. Чаму мы павінны ў гэтым сэнсе адзін аднаго палохаць і казаць, не рабі гэтага, бо патрапіш. Патрапіць за краты сёння можна за ўсё, што заўгодна. Просто за сцяг сапраўды на гаўбцы, там, які павесілі, ці там за нешта яшчэ, за нелаяльны образ мыслі. Там чыноўнікі, асабліва пры пагонах, могуць патрапіць просто за тое, што яны неяк не так адгукнуліся на загады начальства. І сядзяць людзі гэтыя за кратамі. Таму мы павінны да гэтага ставіцца рэалістычна, але не палохаць адзін аднаго гэтым. Бо калі мы ўжо запалоханы, давайте будзем вырашаць для сябе, кожны самавызначаецца. Ён гатовы ісці на пэўныя ахвяры, рызыкаваць і так далей, або не. І тады заткніся і сядзі сабе, і прызнавай гэтую ўладу. Чаму я кажу, што не трэба надаваць афіцыйнага легітымнага сэнсу гэтай узбуджанай справе, менавіта каб захоўваць здаровую свядомасць і правільна ставіцца да гэтага. А ўжо ад гэтага, адштурхоўваючыся ад здаровай свядомасці, рэальнага стаўлення да сітуацыі, можна рухацца да планавання дзеянняў і здзейсняць гэта дзеянне. Калі першы раз прагучала вось гэтая думка, ўжо, можа быць, пару месяцаў таму пра неабходнасць вяртання Ціханаўскай у Беларусь, я спытаўся ў яе пры нагодзе. Вот гучыць такое меркаванне, што вы скажаце? На што яна мне тады адказала, што ну хорошо, я вярнуся і адразу траплю за краты. І што я зраблю для Беларусі з-за кратаў? Я раблю тут, што магу на волі, і магу я больш. Вы зараз, я ведаю, сустракаліся не так даўно. Так. Колькі дзён таму, можа быць, дзень таму са Святланай... Тыдня не прайшло, да? Да, тыдня не прайшло, вы сустракаліся са Святланай Ціханаўскай. Я думаю, што гэтыя думкі пра неабходнасць вяртання ў Беларусь у вас вот не зараз перад нашым эфірам з'явіліся і не перад тым, як вы... Я казаў пра іх некалькім членам клубу Ціханаўскай, якія з ёю там у офісе. Клуб клубам, а ёй асабіста вы казалі? Не, ёй асабіста я это не казаў, мне абяцалі, што ёй это перакажуць, бо мы з ёй сустрэліся трохі па іншых справах, перасекліся, бачыліся, а больш доўгая працяглая размова была ў мяне там з 3 членамі яе штабу. Мне просто, я чаму удакладняў, ці пыталіся ў яе, просто было цікава, вот мне яна адказала так, а вам... Я магу патлумачыць, і глядзіце, і я нават на яе месцы адказаў бы менавіта так, бо яна ўсё ж такі рэалістычна глядзіць на гэтыя рэчы і разумее, што пры сённяшнім стане пратэсту яна вярнуцца не можа. Бо калі б пратэст сканцэнтраваўся на мэце абараніць яе вяртанне, это была б іншая справа. А сёння, калі яна прыедзе там на самаходзе, можа быць с экскортам там у некалькі чалавек, то, канешне, і адразу зачыняць. І была б узбуджаная крымінальная справа зараз ці не, бо раней таксама узбуджана была справа супраць Каардынацыйнай рады і, значыць, Ціханаўскай таксама. Так што на сённяшні дзень не. Але я кажу, трэба да гэтага рыхтавацца. Якім чынам рыхтавацца? Вось ведаеце, я крытычна стаўлюся да той знешнепалітычнай дыпламатыі, якую вядуць зараз там і Латушка, і штаб вось Ціханаўскай. Бо яны там засяродзіліся на санкцыях, на сустрэчах на вышэйшым узроўні і так далей. А глядзіце, прэмія Сахарова, якую там вось зрабіў Еўразвяз і якая прысуджаная зараз Святлане Ціханаўскай і ўсім астатнім. Яна прысуджаецца злачынцам крымінальным?
Не, значит, Еўразвяз не можа прызнаць яе злачынцам. ААН, які настойвае на выключна мірных палітычных спосабах вырашэння палітычных крызісаў. Ён таксама павінен ААН падключыцца да гэтага, АБСЕ і так далей. І вось калі б дыпламатыя была засяроджаная на тым, каб забяспечыць гарантыі вяртання, каб Святлана Ціханаўская на Каменным Лозе там ці на якім пагранпераходзе уезжала б у Беларусь у суправаджэнні з экскортам прадстаўнікоў АБСЕ, ААН і Еўразвязу, якія сваімі захадамі паказваюць, што яны лічаць яе лідарам перамоўнага працэсу і апазіцыі рэжыму. І вось калі б яны гарантавалі гэта, прычым наяўным чынам, як па ўласнай ініцыятыве амбасадары баранілі Светлану Алексіевіч, калі там на яе былі захады і так далей. І калі б да гэтага далучыўся там беларускі народ, у выглядзе тых, хто упарта не здаецца і пратэстуе. Каб пратэставаць з пэўнай мэтай вяртання Светланы Ціханаўскай, выехаць туды на мяжу, да, і ад мяжы экскортам з сотнямі машын, самаходаў суправаджаць да Мінску і тут выходзіць не на дваровыя акцыі, а кожны дзень варту трымаць каля той рэзідэнцыі, дзе б яна засталася. Вось тады пры такой гатоўнасці, я думаю, што і Светлана адказала б вам па-іншаму на вашае пытанне. Калі не рыхтаваць гэтага, то нічога не атрымаецца. Таму спачатку трэба паставіць мэту, потом паглядзець, а што неабходна, якія ўмовы, чыннікі, акалічнасці неабходныя забяспечыць для дасягнення гэтай мэты і рыхтавацца. Таму я кажу, каб сёння гэта было прынята як мэта, то да вясны, скажем, там, да сакавіка мы маглі б падрыхтаваць гэтае вяртанне. Вось вы апярэдзілі маё пытанне. Я просто хацеў спытацца, што вот як вы сабе ўяўляеце яе вяртанне. Адна справа, калі там з'яўляецца інфармацыя, што вось Святлана Ціханаўская там у 11:03 выехала з Каменнага Лога і едзе па шашы ў Мінск, то гэта адна сітуацыя. А другая, калі адразу на памежным пераходзе яе забіраюць і ніхто больш не ведае, дзе яна і што. І вось павінна была быць вялікая дэманстрацыя менавіта на Каменным Лозе. Паглядзіце, вось Зенон Пазняк, які вымушаны быў ад пагрозы з'ехаць за мяжу. Мы, беларускае грамадства, беларуская нацыя, не здолелі яго абараніць і забяспечыць яго вяртанне. Не здолелі, бо тады не так шмат было людзей гатовых на гэта, не было плану там і так далей. Мы, беларусы, не дамагліся вяртання на радзіму нават Васіля Быкова. Калі яго выціснулі ў эміграцыю, ён прыехаў толькі паміраць. І ў гэтым сэнсе сёння мы проста павінны зрабіць высновы з мінулых памылак, з мінулай сваёй бездзейнасці і вось гэтай навучанай бездапаможнасці і вырашыць, што калі не зараз, то і ніколі. Або мы ўсё ж такі бярэмся рашуча за вырашэнне крызісу ў нашай краіне, і гэтае вырашэнне зараз завязанае на асобу Светланы Ціханаўскай, або мы зноў спусцім усё вось на тармазах. Мне просто, я згодны, збіраюцца беларусы, збіраюцца тыя ж самыя, якіх вы ўзгадалі, амбасадары краін Еўрапейскага Саюза, прыязджаюць там у дамоўлены час. Я думаю, што эмісары павінны быць ад ААН, АБСЕ, там, тых міжнародных структураў, чальцом якіх Рэспубліка Беларусь з'яўляецца, і якія настойваюць менавіта на мірным шляху вырашэння палітычнага крызісу. Так вось толькі гэта і з'яўляецца дзеяннем по мірнаму вырашэнню крызісу. Добра, я да чаго? Вось яны дамаўляюцца, у пэўны час прыязджаюць, стаяць каля кантрольна-прапускнога пункту, там, да прыкладу, там, Каменны Лог, Беняконі, любой там выбірайце і гэтак далей. У гэты час Святлана Ціханаўская з літоўскага боку пераходзіць мяжу, прыходзіць на беларускі
бок яе забіраюць у асобны кабінет для асабістага дагляду, і яна знікае. І што? З эмісарамі АБСЕ? А яны там не стаяць. Яны стаяць Нет, яны едуць з ёю ў картэжы, з Вільні. На ўсём шляху трэба гэта рабіць. І толькі разам, толькі ў адным вось атачэнні. Іх там група, скажем, там 5-10 чалавек толькі разам. І хай беларускі рэжым паспрабуе учыніць гвалт да паўнавартасных, паўнамоцных эмісараў ААН і АБСЕ. Хай! Да не будзе ніякага гвалта. Вы пачакайце вот тут, а мы тут на асабісты дагляд. Ніякіх чаканняў. Это ж зноў жа, давайте аналізаваць памылкі. Максім Знак, пры ўсёй павазе, добры чалавек, я вельмі паважаю яго, да? Пакінуў як адвакат, пакінуў адну Светлану Ціхановскую на гэтым допыце тады. Ён не меў на гэта права. Трэба было. Ён все роўна сеў. Яго пасадзілі потым. Але тады ён не павінен быў пакідаць яе адну. Так і зараз. Давайте мы ўзважым, калі мы кажам, мэта ёсць, чыннікі, пры якой гэта мэта можа быць здзейснена, можна пералічыць. І давайте думаць пра тое, як іх выканаць. Як гэта зрабіць, а не пра тое, што а яны пасадзяць, а яны там засунуць яе там нейкі пакой. Там, канешне, давайте думаць і пра тое, што яны могуць зрабіць, а чым мы можам адказаць на гэта. Толькі такім чынам робіцца дзеянне. А то як у шахматах, да? Ах, я там пахадзіў пешкай, а ён жа ж мяне там конь ці там слон мяне з'ядуць. Ну, канешне, да, такое бывае. А чым вы адказаць можаце? То на кожны захад рэжыму нам трэба мець свой адказ. А калі мы толькі палохаемся і палохаем адзін аднаго, то гэта і ёсць вось гэта вывучаная бездапаможнасць. Я думаю, што будуць тыя людзі, якія не пагодзяцца ў неабходнасці вяртання сюды Ціхановскую з розных прычынаў. Да прыкладу, Ігор Мельнікаў, вядомы вам, зараз піша: не трэба яе вяртаць, бо роля экс-кандыдаткі скончылася 9 жніўня. Глупства сказаў Ігор Мельнікаў, я яму казаў это асабіста. І ён это глупства паўтаряе уже 4 месяцы. Ну так вы хочаце, каб Лукашенко захаваўся, каб гэты рэжым захаваўся? Ну далей транслюйце гэтыя глупствы. Ну колькі можна? Я вот і хацеў прывесці, не проста працытаваць пытанне Ігора Мельнікава, а пайсці далей. Вот невяртанне сюды, вот калі не будзе прыняты ваш план, да прыкладу, не вернецца Ціхановская, як вы сказали, там, да прыкладу, да сакавіка 21 года, чым гэта пагражае? Тым, што рэжым задушыць супраціў, выцісне з краіны усіх маламальскі здольных да дзеянняў палітычных асобаў, не толькі лідараў, а ўвогуле, пачнецца масавы ад'езд, масавая эміграцыя людзей, якія не могуць жыць, дыхаць і працаваць пры гэтым рэжыме, і Беларусь пераўтворыцца ў Кубу. Я не кажу пра паўночную Карею, а ў Кубу. На Кубе сёння не засталося ў краіне нічога, што можа змяніць гэты дзяржаўны лад і так далей. Усе з'ехалі. І нас чакае тое самае. Або мы кінем краіну на прызвол рэжыму, або мы ўсё ж такі будзем дамагацца змены гэтага рэжыму. Без вяртання Светланы Ціхановскай Беларусі вам не бачыцца ніякіх іншых варыянтаў? На сённяшні дзень, вось па стану сённяшняга грамадства, сённяшняй апазіцыі, сённяшніх сілаў пратэсту, так, я не бачу іншага выйсця. Бо Светлана сталася сімвалам наших пераменаў. А што такое сімвал? Это сцяг, гэта там герб, гэта сімвал. І вось, калі мы хочам перамагчы, то перад тым, як усталяваць сцяг перамогі над Рэйхстагам, яго трэба ўжо несці ў той бок. Несці. Так і тут. Сёння Светлана Ціхановская сімвал супраціву рэзістансу, працэсту, рэвалюцыі. Яна павінна быць тут. Без гэтага сімвалу нічога не атрымаецца. Нічога.
потым я на потым не заглядаю, можа быць, потым прыйдзе новы Пазняк, там я ведаю, новая Ціханаўская, новы Бабарыка, але зараз это менавіта так. І ці хочам мы скарыстацца гэтым момантам і перамагчы зараз, ці адкладаем гэта для нашых нашчадкаў. Бо мы краіну, як сказаў адзін мудры індзеец амерыканскі рэзервацыі, што мы атрымаем ці маем зямлю не ў спадчыну ад продкаў, а мы арендуем яе ў нашых нашчадкаў. Дык вось зараз мы павінны вырашыць для себя это пытанне. Ці мы пакідаем нашыя праблемы, нашу запазычанасць, нашы крэдыты, ўсё нашае згубленае сёння нашым нашчадкам, разбірайцеся самі. Ці мы ўсё ж такі пакінем нашчадкам краіну без рэжыму, краіну, якая пачынае рух да развіцця, пачынае квітнець. Вось гэта наше пытанне, наше вызначэнне, місія нашых пакаленняў сёння. Вы вялікае значэнне ва ўсім вось гэтым працэсе вяртання надаеце не толькі беларусам, можа быць, нават не столькі беларусам, колькі менавіта прадстаўніцтву заходніх структур, дыпламатаў, ААН. Як дадатковы і вельмі істотны чыннік, конечно. Вам не падаецца, што ўсё ж такі рэал-палітык пры ўсіх пры гэтых такіх прыгожых кроках, як то ўручэнне прэміі Сахарова, падтрымцы на высокім узроўні на словах, сустрэчы на вышэйшым узроўні там з рознымі лідарамі, гэта адно. А вот тое, што ўнутры глыбінна зусім іншае, і шмат такія заходнія лідары, якія кажуць адно так, на самой справе не вельмі-то можа быць і зацікаўленыя ў нейкіх рэзкіх зменах у Беларусі, бо невядома, што чакаць з аднаго боку, з другога боку. І так у гэтым рэгіёне хапае вон Украіны і гэтак далей, тут нейкая ўсё ж такі стабільнасць. Трэці бок – это Расія, і ўзнікае пагроза, што тут Расія прадпрыме. І таму шмат для каго, вот так вот у кулуарах, ад каго вот ёсць такія словы, а можа быць, завязываете вот з гэтымі? Ведаеце, яшчэ талейранаўскі выраз ёсць, да, што дыпламату язык дадзены для того, каб хаваць уласныя думкі. Да? І хлусня дыпламатаў – это звычайная рэч, там ва ўсе часы была. І таму я не энтузіаст ці там не фанат заходніх сённяшніх лідараў там, і так далей. Я разумею, што збольшага яны гатовыя падтрымоўваць настолькі на словах. Я кажу не пра іх, я кажу пра дзейнасць нашых дыпламатаў. Кавалеўскага сёння, які стаўся памочнікам Ціханаўскай, Франака Вечоркі, Латушкі і так далей. Калі вы ездзіце, сустракаецеся з кіраўнікамі дзяржаваў, там на вышэйшым узроўні вас прымаюць, прэміі вам даюць, пра што вы размаўляеце? Вы кажаце пра санкцыі, то бок вы просіце, так скажем, дрэннага для народу і краіны. Вы хочаце, каб яны за вас вырашылі вашы праблемы? Не. Давайте вы будете казаць уже больш не пра адключэнне свіфту, не пра санкцыі, якія трэба ўвесці супраць Беларусі, бо яны ўсё роўна нічога не вырашаць. Давайте вы казаць пра тое, што лавіць дыпламатаў і кіраўнікоў дзяржавах на слове. Вы хочаце нам дапамагчы? Вось нам дапамога патрэбна у тым, каб вярнулася Светлана і правяла перамовы з рэжымам, каб вырашыць гэты крызіс і змяніць гэты рэжым, весці да тых 45 дзён, за якія яна магла б перамяніць цэнтр выбаркам і правесці выбары, любыя. Так? Вот про гэта можна гаварыць. Гэта рэалістычная рэч, калі яны хоць на словах кажуць, што хочуць нам дапамагчы. І пытаюцца, а чым мы вам дапаможам? А што кажуць беларусы з даўных часоў на такіх сустрэчах? Ведаеце, мне абрыдла слухаць, як беларусы прасілі, а дайце нам грошай. На што? А вось мы яшчэ адзін сайт запусцім, а вось мы там яшчэ нешта там зробім там і так далей. Не трэба прасіць грошай, не трэба прасіць санкцыяў. Трэба прасіць гарантый вяртання Светланы Ціханаўскай на радзіму.
гэта прававое пытанне, гэта пытанне цалкам укладаецца ў менталітэт не толькі дэмакратычных краінаў, а і у там рэгламент, прынцыпы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і АБСЕ. Гэта цалкам адпавядае палітыцы сучаснай у нас у сусветным узроўні, і гэта не патрабуе там укладання грошай дадатковых там ці яшчэ штосьці, ці ісці на ахвяры самім, уводзячы санкцыі супраць Беларусі, бо гэта таксама гэта каштуе чагосьці для кожнай краіны, якая на гэта пагодзіцца ісці. І чаму яны і не ідуць на гэта. Так што тут, ведаеце, ўсё цалкам лагічна. Все ж таки вот пагроза, якая можа ўзнікнуць сапраўды з боку там Крамля, які скарыстаецца гэтай сітуацыяй, яна і мне падаецца. І вось, дарэчы, Дмитрий Петров пытается: к Владимиру Путину не хотите обратиться? А пошел он в задницу, ваш Владимир Путин. По-першае, давайте разглядим... Пробачьте, это не наш Владимир Путин. Дмитрия Петрова. Я ведаю яшчэ шмат людзей, якія глядзяць на Путина і чакаюць, што ён вырашыць нашы праблемы. Ён не будзе вырашаць нашыя праблемы. Ён будзе вырашаць толькі свае праблемы. А ў яго праблемы ёсць. І давайте разгледзім, у чым гэтая праблема. На сённяшні дзень ім абрыд Кремлю. Усім гэтым вежам Кремля абрыдла беларуская дзяржава, ўлада, Лукашенко асабіста і так далей. Яны гатовы былі б разглядзець іншыя варыянты. Не дапамагчы, разглядзець. І яны глядзяць на Ціханаўскую і кажуць: мы не можам на гэта пайсці. Бо, па-першае, гэта слабая фігура, яны бачаць слабасць. А калі б яны ўбачылі моц, яны б захацелі дамаўляцца. Расіяне... Моц якую? Моц палітычную. Моц, скажем, палітычную рэвалюцыйную моц у структурах, якія сёння знаходзяцца на палітычным версе нашай рэвалюцыі. То бок, Святлана Ціханаўская як сімвал і лідар, Коордынацыйная рада, не тая невыразная сёння, без прэзідыума, які яны так і не могуць рашыцца пераабраць. Гэта невыразныя фантазіі, якія пішуць гэтыя чальцы народнага там антыкрызнага кіравання ў латушкі і так далей. Яны павінны мець вобраз моцнага блоку, які супрацьстаіць рэжыму. Тады яны, расіяне заўсёды так робяць, тады будуць да гэтага прыглядацца і пайдуць на перамовы. Яны тады захочуць мець ад гэтага моцнага цэнтру гарантыі сваіх інтарэсаў. І вось тут пачнецца гандаль і пачнуцца перамовы ўжо з Расіяю. А чакаць, што Путін штосьці там вырашыць і сустракацца з ім не варта. Увогуле не трэба зараз глядзець у бок Расіі. Трэба клапаціцца пра ўзмацненне беларускай палітычнай апазіцыі ў выглядзе вось тых трох структураў, якія я назваў. І тады расіяне самі пабягуць. Будуць прысылаць уже Лаўрова не на сустрэчу з Лукашенко і Макеем, а будуць прысылаць сваіх эмісараў для высвятлення, а што ж хоча Святлана Ціханаўская. І трэба вось так і паводзіць сябе з Расіяю. Расія разумее толькі таксама мову сілы з аднаго боку, а з другога боку, ведаеце, у іх ёсць вялікая хіба ментальная. Яны разумеюць толькі любоў да Расіі, як это Лукашенко со сваімі пацалункамі ім навязваецца, або ворагаў Расіі. Трэцяга ім не дадзена. А калі вы абыякава ставіцеся да Расіі, іх это пачынае клапаціць. Іх это пачынае заводзіць нейкім чынам. Яны пачынаюць самі ініцыятыву праяўляць і так далей. Дык вось, будьце абыякавымі да Пуціна, Расіі там, і да ўсіх гэтых іншых чыннікаў. Ім таксама выгадна. Ці яны не могуць адмовіцца пастаўляць сюды газ, нафту і так далей. Гандлявацца гандлююцца, а адмовіцца ад гэтага яны не могуць. Так што хай сабе сядзяць пакуль і не шапайце іх. Атрымліваецца, што зараз вы, как бы так сказаць, выказалі пэўныя, назовём это так, прэтэнзіі
атачэнню Светланы Тихановскай, а можа быть і самой Светлане Тихановскай, ну вот что вот яны неяк не праяўляюць сілу, не выразна фармулююць нейкія там дзеянні, ну і ўвогуле у нейкай такой, ну можа быть, небачанні лагічнага развіцця падзею дзеянню. Ну так, такія прэтэнзіі я ім выказваў у вочы, я пра гэта пісаў і па-ранейшаму буду і далей буду пра гэта гаварыць. Атрымліваецца, што там слабыя недасведчаныя людзі вакол яе сабраліся, памяняць каманду трэба. Недасведчаны, это праўда. І вось глядзіце, чым адрозніваецца Светлана сама асабіста, да, ну, вылучаецца са свайго атачэння. Яна расце на вачах. Яна вучыцца, да, і яна імкнецца зрабіць сябе адпаведнай таму месцу, на якім яна апынулася. А што адбываецца на іншых узроўнях? Да, калі, скажем, большая частка Координацыйнай рады па-ранейшаму засяроджана на фігуры, асобе Бабарыкі і чакаюць. Яны не праяўляюць ініцыятыву, чакаюць, каб Бабарыка ім там нешта сказаў, а ён не можа сказаць, ён за кратамі. Да? Таму яны не самастойныя, а вось завязаныя на асобу Бабарыкі, якога яны бачаць там прэзідэнтам будучым. Прыкладна тая самая сітуацыя з Латушка і там яго там папярэднікамі, паплечнікамі. Вось. Светлана Тихановская расце, а яе атачэнне не, на жаль. Да? Або там прыходзіць Дабравольскі са звыклымі, стэеатыпнымі, шаблоннымі дзеяннямі, да, і зацівае перапісванне Канстытуцыі, не думаючы пра тое, а як гэтую Канстытуцыю прывесці да дзеяння, пераўладкаваць дзяржаву. Калі ім прапануеш пэўную там дарожную мапу руху, да, ён кажа, не, ну гэта ж людзі не зразумеюць. А чаму вы не тлумачыце людзям? Чаму вы павінны заўсёды чакаць, што людзі разумець будуць хутчэй за вас? Што людзі будуць разумець нешта большае, чым вы? Вы тады якія лідары? І вось калі да Светланы Тихановскай асабіста я стаўлюся адным чынам, то і да яе атачэння другім чынам. Вы вельмі засяроджаныя на сваіх шаблонных, старых захадах і дзейнічаеце так, як быццам бы няма ні вось гэтага ўздыму рэвалюцыйнага, ні гэтых масавых пратэстаў там і так далей. Вы разважаеце так, ну, як людзі ў дварах разважаюць. Але людзі ў дварах, яны робяць сваю справу, яны выходзяць на пратэсты, і большага ад іх патрабаваць немагчыма, не трэба. А ад вас, ад лідараў, якія на палітычным версе, варта чакаць чагосьці большага. І не проста чакаць, а патрабаваць. І мы павінны патрабаваць. Ну, але галоўнае патрабаванне, і як я зразумеў ўсё ж такі з вашага допісу ў Фейсбуку і з вашых слоў цяпер, што галоўнае, на што павінен працаваць офіс Светланы Тихановскай, гэта рыхтаваць яе вяртанне ў Беларусь. Ну, это галоўнае на прамежкавым этапе дарожнай мапы. Гэта крок да перамоваў, якія павінны прывесці да дваяўладдзя і адхілення Лукашэнкі ад улады. Гэта крок да гэтага. А потым яшчэ шмат што трэба будзе рабіць. Таму, калі вы не бачыце ўсяго шляху дарожнай мапы, то, канешне, маі прапановы выглядаюць як летуценніцтва і незразумелыя, для чаго яны. А калі вы возьмеце ўсю дарожную мапу, хай сабе вы возьмеце не маю. Я яе ўжо прапанаваў. Да? Чаму яны баяцца яе агучыць? Бо іншыя ў іх все роўна няма. А яны баяцца. Баяцца, бо, зноў жа, народ не зразумее, там ім прыйдзецца працаваць значна болей і вучыцца таму, чаго яны не ўмеюць і так далей. І вось калі вы возьмеце нават не маю, а іншую дарожную мапу, і вы будете бачыць увесь шлях, усю дарогу ад сённяшняга моманту да канчатковай мэты, да выніку, вось тады вы будете разумець, што трэба рабіць на кожным этапе, і што з'яўляецца галоўным на кожным этапе. Не абстрактна там, а на кожным этапе. Канстытуцыя вельмі важная рэч. Але на сённяшнім этапе засяроджвацца на ёй і пісаць, і перапісваць, рэдакцыю там рабіць і так далей, гэта глупства. Это марнатраўства часу і сілаў.
Дзякуй вялікі. Ну будзем спадзявацца, што прыслухаюцца, хай крытычна, але прыслухаюцца, а не пачнуць адразу касаць. Мацкевіч так крытыкуе, таму што яго не запрасілі ў дарадцы да Ціханаўскай. Мне плевать, маё месца цалкам мяне задавальняе, бо калі б я устроіўся у КС ці там да Ціханаўскай прыйшоў, сеў бы там на другі радок у яе штабе, я быў бы, у мяне былі павязаны рукі. Я не мог бы прапанаваць таго, што я прапаную, я павінен быў бы слухацца кагосьці. А так, моя роля, ідэолага, там, не ведаю, тэарэтыка, яна застаецца за мной, і мне ніхто не можа ні прызначыць, ні адхіліць мяне ад гэтай пасады. Дзякуй вялікі. Ну вось такое меркаванне Владзіміра Мацкевіча. Калі да вясны Ціханаўская не вернецца любым чынам у Беларусь, то гэта будзе, ну скажем так, не вельмі добра і абнадзейваючае для ўсёй Беларусі і для беларускага грамадства. Дзякуй вялікі. Владзімір Мацкевіч, Дміцер Лукашук у сумеснай праграме Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. До наступных і рэгулярных сустрэчаў.